Хаваўся доўга ў лесе, цень пад пледам, вільгаці грыбной, хадзіў дарогаю кружной, не лез у вочы, як сляпень. Патрып хваіны ветрака цягнуўся грузка дзень за днём, прыкінуўшыся старым пнём ці следам шэрага ваўка. На прасціне сухой травы чакаў змяркання цвыркуном, а поўдні адступаў бачком пад крылы мяккія савы. На ясені ён 9 дзён матляўся з дзідаю ў грудзях, начнымі сцежкамі ў агнях гадамі плёўся, як праз сон. Па падваротнях гарадоў святлом ліхтарным цень вёў рэй, наўпрост праводзіў да дзвярэй пачвары злодзеяў дамоў. Цурчаў струменем жвавых рэк за зграяй неўтаймоўных хмар, драбіўся ў сотні зыркіх хмар, ды ў промнях раставаў, як снег.